Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашук. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі, і працягнем мы абмеркаванне з нашым гостем, палітычным аглядальнікам, аналітыкам Юрыем Дракахрустам. Добрый дзень, спадар Юры. Прывітанне, добрый дзень вам, Зміцер, і гледачам Еўрарадыё. Я хацеў пачаць нашу размову з узгадкі пра падзеі 20-го года. Ўсё ж таки 9 жніўня вось было 2 дні таму, і пра новую канферэнцыю, але ўсё ж таки я думаю, што сённяшняя вельмі горкая навіна, можа быць, нас трошачку адкіне глыбей у гісторыю палітычную да 2006 года, таксама прэзідэнцкія выбары, на якіх асноўным кандыдатам ад МСілаў быў Александр Меленкевич, палітык, які пайшоў з жыцця сёння. І з гэтай нагоды я хацеў бы звярнуцца да ўсіх нашых слухачоў і гледачоў, узгадаць спадара Александра Меленкевича хвілінкай маўчання, узгадаць яго добрым словам, ну, а можа хтосьці і кілішкам. А я папрашу спадара Юрыя узгадаць спадара Меленкевича, з якім ён быў добра знаёмы, колькі словамі і увогуле яго месцам у палітычнай гісторыі Беларусі, можа і не толькі палітычнай, увогуле у гісторыі Беларусі яго месцам, і што, на ваш погляд, ён значыў для нашай беларускай грамадзянскай і палітычнай супольнасці. Ну, па-першае, мае спачуванне яго сям'і, Іне, яго сынам, вечная памяць. Што тычыцца палітычнай ролі, палітычнага месца Александра Меленкевича, я бы азначыў некалькі момантаў. Першы – это тое, што ён, напэўна, першым прадставіў, скажем так, несавецкую альтэрнатыву Александру Лукашенку. И Владимир Гончарик, и Семен Домаш, герои 2001 года, выборов 2001 года, все-таки шмат чем были людьми советскими, и в советские часы пэўныя роли адыгрывали. Ну, а вот Александр был першай такой несоветской альтернатывой. И гэта несоветская узмацнялася тем, что изноў жа вот на вышэйшым узроўні, на ўзроўні прэзідэнцкіх выбораў, хіба не ўпершыню менавіта ён сфармуляваў еўрапейскую альтэрнатыву Беларусі, еўрапейскі выбар. Так, мы памятаем, што яшчэ в 90-х годах на мітынгах гучала Беларусь Европу, Лукашенко, адпаведна, в нейкім іншым накірунку, але вот як бы на вышэйшым узроўні прэзідэнцкіх выбараў фактычна першым Меленкевич сфармуляваў, што вот месца Беларусі ў Европу. Таксама вы прыгадалі 2006 год, так, сапраўды плошча, якая стаяла амаль тыдзень у цэнтры Менску, і это рашучы, але мирный протест. В этом смысле вот эти размовы после 20-го года, вот, вставали у это самое, боты здымаючы, там, лапти здымаючы, устаючи на лавочке. А это долгая традиция, глубокая традиция. Принамсі, яе карані ў тым ліку ў 2006 годзе. Так, некаторыя лічаць, што это кепска. Трэба было, так сказать, стрельбу хлопчики бяры, за вілы. Ну, а вось для Меленкевича вілы былі непрымальныя. Я ізноў жа кажу, камусьці это не падабаецца, не падабалася, дарэчы, і тады таксама. Вот. Но это его выбор. И я думаю, что выбор многих белорусов. Моральный выбор, политичный выбор. Ну и нарэшце таксама вот як бы восабление, я бы сказал, вот этого его выбору, той альтернативы, якую он восаблял, это программа Калиновского. Можа зараз она выглядае не такой амбітнай, но але тым не менш пасля 2006 года таксама былі рэпрэсіі, ані зразумела ні ў якое параўнанне не ідуць з тым, што было пасля 20-го года, но тым не менш тады яны казаліся чымсьці абсалютна жахлівым, беспрэцэдэнтным. Вось. І праграма Каліновскага была пэўным адказам, які тады знайшоў Захад, ну, прынамсі, Польша, і Меленкевич. Меленкевич адыграў велізарную ролю ў тым, што вот этот адказ быў тады такім.
І прынамсі вось гэтымі момантамі я думаю, што ён увойдзе у беларускую гісторыю, і вот эта его спадчына, я думаю, што яна яшчэ будзе адгукацца у наступныя гады. Ну, спадар Меленкевич усё ж таки сапраўды ён быў усё жыццё, нават калі займаўся палітыкай, выкладчыкам, навукоўцам, і ён вось гэты падыход і выкладчыцкі пранёс з сабой праз усю сваю дзейнасць, і ў прынцыпе вельмі важную значнасць надаваў менавіта пытанню адукацыі, і казаў пра тое, што зараз мы знаходзімся у баю, вось у нейкім баю за розумы новага пакалення, і адукацыя ў гэтым сэнсе вельмі важная штука. Як вы лічыце, ці атрымалася ў Меленкевіча данесці гэтую думку? Ну, это складано сказать. В этом смысле сказать, что за 20 годов, скажем, вот после 2006 года, что белорусская адукация так уже расквитнела, что вот эти идеи, как бы, они реализовались, ну, я бы так не сказал. Вось. Але его памкненні, его ідэі, его падыходы, як я ўжо сказаў, ну, яны як бы маюць і будуць мець рэха. Магчыма, яны будуць рэалізаваныя пазней. Ну, а зараз маем, кажуць украінцы, маем, што маем. Хеджигер з этой нагоды задае пытанне: як смерць Меленкевіча паўплывае на стан апазіцыі дэмакратычных сілаў? Можа аслабіць Ціхановскую, таму што спадар Меленкевіч быў паслядоўным прыхільнікам Святланы і быў супраць перавыбараў новага лідара. Ну так, ён, дарэчы, быў ну і такім дарадцам Святланы Ціхановскай у пэўных пытаннях еўраінтэграцыі. Ну, ведаеце, я сказаў бы, што у апошнія гады, пасля 2006 года, 2006 год это быў пік яго палітычнай кар'еры, яго палітычнага шляху. Пасля гэтага ён уже не ўдзельнічаў ні ў выбарах 10-го году, ні ў выбарах 15-го, ні ў выбарах 20-го. Ён як бы так адышоў ад палітыкі, ужо і месца ў сваім руху за свабоду он таксама перадаў іншым людзям. Вось. І таму каких-то таких ключавых роляў палітычных ён уже не адыгрываў даўно, і як бы і не прэтэндаваў на іх, і не изображаў, што ён іх адыгрывае. І таму я думаю, што нейкіх істотных зменаў у палітычным ландшафце Беларусі менавіта з прычыны яго сыходу не будзе. Ну так, сапраўды ён хоць і там быў пэўным дарадцам Святланы Ціхановскай, але ўсё ж таки таких асноўныя свае высілкі скіроўваў на працу Беларускага вольнага інстытута, універсітэта дакладней. Таму, да, ну а што там да універсітэта, да адукацыі, ну я думаю, што мы гэтыя тэмы прагаворым. Я хацеў бы вярнуцца да тэмы 20-го года. Спадар Юрый, ўсё ж таки, я может быть по-іншаму, не то что там давайте узгадаем, что там было ў 20-м, якія мы былі там усе прыгожыя. Слухайте, ці не падаецца вам, что сапраўды ўжо час как бы так гэты 20-й год адкласці, запісаць у аналы гісторыі, азначыць ад сябе як даўно пражыты, даўно прайшоўшы, азначыць яго значнасці месца і пайсці далей, не азірацца на яго? Ну, ведаеце, оно не вельмі атрымліваецца так зрабіць з тае прычыны, што рэакцыя на 20-й год, яна працягваецца. Людзей сажаюць, дагэтуль, дарэчы, людзей сажаюць за ўдзел менавіта ў 20-м годзе. Праваахоўнікі знаходзяць по базах людзей, которые в 20-м годзе где-то там что-то выступали, и вот их за это сажают. И тому як бы не вельмі атрымліваецца, что называется, перагарнуць эту сторонку, забыть. Ну и гледзячы по всему, улада сама не забывае, бо и до месца, и не до месца прыгадваюць, вот мы в 20-м годзе далі адпор і гэтак далей.
з іншага боку, ведаеце, ну так, гады ідуць, і вот ужо 6 гадоў, будзе 10. Ну, калі ўжо прыгадваць, ведаеце, такую даўнюю гісторыю, то я думаю, што праз 6-10 гадоў пасля 1863 году, пасля паўстання Каліноўскага, яго падаўлення і рэакцыі, дарэчы, людзей высылалі і в Сібірі, і там нейкія штрафы на людзей накладалі. Вось. Я думаю, што памяць захоўвалася, але яна, ну, як вы маеце рацыю, все больш рабілася памяццю, а не вот тым, што было учора. І в этом сэнсе, паколькі, ведаеце, у Беларусі часам паміж вот этими перыядамі пад'ёма праходзіць велізарны час, і часам ужо новы пад'ём адбываецца зусім іншымі людзьмі, і он не працяг таго. І ўжо, ведаеце, калі меріць, скажем, вялікімі там адлегласцямі, вялікімі інтэрваламі часу, ну, беларуская дыаспара была немалая, скажем, да 80-х гадоў мінулага стагоддзя, і шмат чаго яна напрацавала, шмат чаго распрацавала, придумала. Але працэсы канца 80-х, пачатку 90-х гадоў яны адбываліся дзякуючы людзям, якія жылі в савецкай Беларусі. Ну так, і практычна не мела ніякага уплыву, ні духоўнага, ні арганізацыйнага, ніякага. Это, конечно, вот кепская, скажем так, аналогия, может быть, что и с нами так будет. Вот. Але так может быть. Вот вопыт, ён такі беларускі. Ну, кажуць жа шмат то, што ну часы змяніліся. Гэта раней з'ехаў чалавек за мяжу, а тым больш, калі ён куды-нибудь у ЗША з'ехаў, то ўсё лічы як памёр, ніякай інфармацыі, за ўсё жыццё адзін ліст, можа быць, даляціць і ўсё. Часы змяніліся, магчымасці звязку, іншыя зусім, вось, зумы, іншыя магчымасці неяк ўсё ж таки падтрымліваюць сувязь паміж сабой і ўплываюць адзін на другого. Вон на канферэнцыі на медыа панелі шмат казалі пра тое, што ўсё ж таки уплыў як палітыкаў, так і больш нават СМІ, чым палітыкаў на унутры беларускую супольнасць ён захоўваецца ці не? Ну, можа так, можа не. Пройдзе колькі гадоў, і мы даведаемся, так гэта ці не. Ну, пакуль, вот, прынамсі за гэтыя 6 гадоў, ведаеце, все гэтыя праекты стварэння альтэрнатыўнай Беларусі, віртуальнай Беларусі, вот мы як бы тут таксама Беларусь, і вот мы в інтэрнэце, і мы адзіныя, ну, такое. Я не сказал бы, что надто они паспяховыя, гэтыя проекты, так, мягко кажучы. З гэтай нагоды, працягваючы, можа быць, вось гэтую, мягка кажучы, не вельмі прыемную для дыаспоры і эміграцыі тэму, ўсё ж таки вот той фармат, у якім дэмсілы спрабуюць неяк праяўляць сваю актыўнасць. Я маю на ўвазе канферэнцыі, там нейкія там яшчэ сімпозіумы, круглыя сталы, вулічныя акцыі, палітызаваныя, вот, што пастаянна у Варшаве ля помніку Каперніка, так і ў іншых гарадах. Можа, час сапраўды і іх ужо прайшоў? Можа, як мінімум трэба мяняць фармат, па-іншаму падыходзіць? Ну, якраз на этой конференции мы и чули, як бы мовіць, абяцанне абраць іншыя фарматы. З іншага боку, ну, ведаеце, не адны беларусы, не адзіны беларусы народ вот, у свеце, які трапіў такую сітуацыю. Аўтарытарныя жорсткія рэжымы ёсць шмат у якіх краінах. Шмат в якіх краінах ёсць вялікая, у тым ліку і палітычная эміграцыя. Ну, вот, перад нашымі вачыма, як бы мовіць, звязаная з апошнімі падзеямі, гэта і расійская, гэта, скажем, і венесуэльская, гэта і іранская. Ну, можа, мы не ва ўсіх дэталях ведаем, чым яны займаюцца, але думаю, што плюс-мінус тым самым. Плюс-мінус тым самым. Ну так яны выходзяць на маніфестацыі, они як бы выказваюць сваё меркаванне, яны ствараюць нейкія медыа,
і гэтыя медыа маюць пэўную папулярнасць. Я вот не чуў, каб нехта з пералічаных мной дыаспор, а мы вот придумали что-то такое. Вот тут же у нас штучный интеллект, з'явіўся все камунікацыя, мы там из іншых краінаў родны там Каракас или Тегеран или Москву, все, так сказать, у нас прямая совесть, ну, совесть прямая. А вот как бы оказываться там, я не ведаю, Деголями, Хамейні или Ленінамі, ну, не у всіх атрымліваецца, дакладней, ні ў кого не атрымліваецца. Вось. І таму, як бы, вот нейкі залаты ключик, ну, может, это, так сказать, такая сумная аналогия, ну вот оно так. Это не ў тым справа, что вот беларусы дурныя, а все вакол разумныя. Ці хотя б хтосьці разумны. Ну, пакуль мы не бачым вот, ні ў кого залатога ключика. І нават в ситуации, ведаеце, вот, скажем, в Иране, и вы памятаеце, дарэчы, як толькі пачалася вот апошняя вайна в конце лютага, былі размовы, по-моему, нават в вашем эфире, некоторых спикеров, которые, ну вот, зараз американцы придут, уже тут народ подымется иранский. Ну как, поднялся? Нет. Ну вот так. Нават калі, так сказать, зброенной рукой пришли ці в Венесуэле, убрали одного, поставили другую. А господарыня Мачадо, мы чули, милая женщина. Вот. Ну это так, до слова. Ну так, да, і калі зараз раптам там нацыянальны дыялог, круглы стол, то мы тут пасядзім з мясцовымі там венесуэльскімі гайдукевічамі, канапацкамі, а товарищ Мачадо, вот нет, вы там... вот с Мачадо посидеть, вот все, магчыма. Ну, а потом скажет, ну, мы не домовились, дыялог это ж такая справа, ну, можно не домовиться. А влада застанецца у господарыні Родригес. Вот так может быть. Неяк вы скептычна глядзіце на вот такую ідэю, якую за якую ўжо першую, можна сказаць, прагаласаваў новаабраная координацыйная рада. Я про нацыянальны дыялог. Ну, дарэчы, так бы мовіць, не будем уж кидать камяні, но все ж таки, напэўна, 2000 это показник не толькі страху, якім все скаваная и все боятся, значит, там нават вот там бюллетень кинуть в этих выборах. С сотен тысяч людей, якія живут в эмиграции, ну вот оно как-то, ну показник это. Я вернуся до конференции и ввогуле как бы конференций и диаспор и эмиграции, як вы уже агулам это все отзначили. У нас падчас папярэдняга эфира был коммент, правда, хоть мы бы там больше размаўлялі про гендерные некие аспекты, у тым ліку и на конференции со спадарней Ірынай Сидорской, але пытанне было такое политизованное. Ну и что вот гэтыя ваши конференции? Там трэба не вот это абмеркаванні некие там таких окнаў магчымасцяў, а конкретныя ідэі, як мы гэтыя окны магчымасці адкрыем, як мы будем у іх пролазіць, як мы чаго будем дамагацца, а гэтых ідэй не было. А магчыма такое ўвогуле такія вось ідэі пра вось як мы вырашым все наши праблемы, вернем сабе Беларусь у дадзеным выпадку і гэтак далей, пераможам? Ну, тэарэтычна, напэўна, так, але па шчырасці я вот не прыгадваю, каб калісьці ў гісторыі у кого-то былі менавіта ідэі, як адкрыць вокны магчымасці. Як імі скарыстацца, так, былі. А вот як адкрыць, ведаеце, вокна адкрываюць глобальныя працэсы, велізарныя працэсы. Ну, хто думаў, што ў 2020 годзе адбудзецца ковид. Ну, организовать ковид было немагчыма. Вот. Але он был вельмі важным фактором, безумоўно. Ковид, реакция Лукашенко на ковид. Это было істотным фактором того, что 2020 год отбылся таким вот, як он отбылся. Может быть, не было б так и... Это, дарэчы, памятаете, тады был сюжет еще в 2019 году. Они хотели провести датэрміновыя выборы и абмяркоўвалі, якія спачатку. Парламентские эти президентские. И вырашили спочатку парламентские провести. В 2019 году прошли, тишь, гладь, ввогуле, никому не цікава. В 2020 году выбух. А магчыма, провели в 2019 году президентские, снова обрали Лукашенко 80%.
А парламентские выборы ничего б не выкликали. Ну, вот, что называется, расклад был такий. И тому, як организовать революцию, ну, і зноў жа вы памятаеце эту знакамітую гісторыю, як Ленін на пачатку 17-го года у нейкай нарадзе ў Цюрихе казаў, што ну, наше пакаленне рэвалюцыянераў да рэвалюцыі не дажыве, это ясна, зразумела. Праходзіць 2 месяца, Россия выбухае рэвалюцыі. Так што ты казаў на всякого мудреца, причем и в той бок. Шмат людзей, асабліва зараз говорят, что вот Беларусь, все, так сказать, режим в агонии, как пишет наша любимое выдание «Хартия» уже 20 годов. Вот, что значит завтра там Россия обрынется, ну, такое так само есть. Але вот я кажу, вот этот выпадок с Лениным показывает, что помылки часом бывают, сапраўды, в другі бок, и нешта адбываецца, чаго ніхто не чакаў. И вот так бывает, да. Ну, вот аўтар таго пытання пра ідэі і як скарыстацца і перамагчы, Віктор працягвае, дадае вот у адказ на вашыя словы пра тое, што вокны адкрываюць глобальныя працэсы. Так трэба удзельнічаць у глобальных працэсах. Сёння глобальны працэс – гэта расійска-украінская вайна, якая ці аслабіць Расію ў выпадку паразы, ці пасіліць у выпадку перамогі. Нам патрэбна аслабленне Расіі, лепш яе распад. Вот чаму мы сядзім, не удзельнічаем у глобальных працэсах? Ну, хто хоча воевать, той воюе. Вот. Немало, дарэчы, беларусаў, не менш, чым, дарэчы, тых, хто воюе на баку Украіны, воюе на баку Расіі, прыкладна сувымерна. Вось. Что тычыцца як бы вот этих прогнозаў, они, мне здаецца, не такие двузначныя. Параза России, и тогда она ослабляется, там, перамога России. Ну, напрыклад, я не ведаю, СССР фактично проиграл войну в Афганистане, напрыклад. Сказать, что он после этого рассыпался. Дарэчы, ўжо калі браць далёкую гісторыю, то ў Крымскай вайне першай 19 стагоддзя Россия проиграла. В общем, Россия проиграла со стратой тэрыторыяў, але ў 63 году сілаў у этой ослабленной России хапіла, как подавить повстание Калиновского. Так что ослабление России, оно бывает разное. Оно не обовязково, вот, нават проигранная война, что Россия все рассыпалась, так бы мовить, там, и никаких сил не захавала. Может быть, нават певное ослабление России привести до ее больше жесткой политики, потому что той человек, который будет в Кремле, будет отчувать запад от громадства, что ну, ты ж Россией кируешь, ты ж повинен показать, что мы моцныя. Вот. Так что тут вельмі шмат невызначанасцяў. Ну да, сапраўды, вот вы той проигрыш у вайне узгадалі, нават са стратай тэрыторыі, але ж гэта было не разбурэнне России, не знішчэнне імперыі ўшчэнт. То бок яна как бы захавалася. Ну, можно сказать, что праз 2 гады в 89-м году сошли из Афгана, а в 91-м году все развалилось. Ну, да, так бывает. Вот. Да, а потым яшчэ праз пэўны час і Чечня першая, Чечня другая, і как бы показали. Ну, я кажу, что тут просто нема такой вот как бы линейности, что краіна проигрывает. И, ведаеце, у многих из нас сидит в голове проигрыш нацистской Нямецчыны у Другой сусветной войне. То есть разгром ушчэнт, оккупация замежными войсками как бы территории краины, продиктованные умовы миру. Такая штука довольно редкая в истории, насамрэч. Калі вот казаць про такие великие буйные войны, она может быть не в фокусе наших, так бы мовить, вот зацікаўленняў была. Война Ирана с Ираком 8 годов и шла. Сотни тысяч людей загинули, больше мільён, здаецца, цалкам. Вельмі жорсткая, вельмі такая война была напруженная, с великими с маневрами. Одни наступали, другие отступали. Война закончилась фактически ничьей.
вот так таксама бывает. Нічия. Ніхто нікому не плаціў рэпарацыяў, забітых пахавалі, ну вот як бы нічия. Так таксама бывает. Мы вот як бы глядзім на эту войну, что она павінна, ну так некаторыя бачаць, нечай капитуляцией. Вот мы сдались, так сказать, там Кейтель подписывая капитуляцию, не факт. Большасць войнаў, ці, умоўна кажучы, там я не ведаю, война в Кореі, кім дзядуля цяперашняга не плаціў ніякіх рэпарацыяў, ён застаўся ва ўладзе. Мяжа як была по 37-й паралелі, так она засталася і дагэтуль застаецца, і вот внук уже кіруе. Бывает так. Але калі мы ўжо ўсё ж таки узгадалі не адзін раз з рознымі інтанацыямі акно магчымасцяў, гэты выраз вельмі часта гучаў падчас гэтай канферэнцыі «Новая Беларусь» і папярэдніх канферэнцый, і да 2020 года ён таксама на розных сустрэчах, сімпозіумах і канферэнцыях гучаў. А як вам бачыцца гэтае акно магчымасцяў сёння? Ну, акно магчымасцяў бачыцца так, што сапраўды нейкім чынам скончыцца вайна. Падчас вайны вельмі мала імаверна, што нейкія істотныя змены могуць адбыцца. Вайна і фізічны сыход Лукашэнкі. І то, і другое будуць такімі важнымі істотнымі шокамі. Пасля гэтага сітуацыя стане нейкай іншай. Не абавязкова, дарэчы, лепшай. І в этом сэнсе акно магчымасцяў можа адкрыцца як бы для ўсіх гульцоў. Вот, скажем, наконт спынення вайны. Ну так, як бы там можа зменшыцца кантроль Расіі, але, скажем, в выніку спынення вайны могуць спыніцца большая частка санкцый. Санкцыі былі накладзены на Беларусь за вайну, большая частка. Калі вайна спыняецца, скажем, адмяняюцца санкцыі адносна Расіі, ці іх трымаць адносна Беларусі, ну так это другая рэальнасць. Магчыма, на гэтым можа Лукашенко штосьці выйграць. Вот. Так что окно может открыться и перед им. Вот. Это зараз только Трамп вот, как бы спрабуе з ім какие-то гульни гулять. А калі война скончится, может быть, захочуць и іншыя, Европа, скажем. Тады войны уже ж нема, уже вот, как бы нема этого оправдания любых санкций, что ну так мы ж вот, как бы мы дапамагаем Украине. Ну, по шчырасці, вот ведаеце, мне здаецца, галоўная, як бы такая прычына, галоўны пункт шматлікіх спрэчак, якія былі в тым ліку і на этой канференцыі, і вакол этой канференцыі. Это тое, што мы не бачым ніякіх унутраных беларускіх імпульсаў, якія бы, як бы спрыялі адкрыццю гэтага акна магчымасцяў. То есть мы разважаем, что там будет на войне, что там будет робить Трамп. Еврозвяз так будет санкции вводить, эдак будет санкции. Там. Выдадут ордер на Лукашенко в Газе, не выдадут ордер. Что там Россия, развалится, не развалится. Как бы там. Но это все Беларусь, от Беларуси не залежит никак. И когда мы говорим про процессы внутри Беларуси, то, магчыма, мы просто мало ведаем. Краіна заморожена, ніякіх нават дробных там праяваў просто самастойнасці, нейкай самадзейнасці. Вы ж прыгадайце, скажем, пасля 16-го году, ну, 20-й год адбыўся не адразу, але былі там і, ну, был буйны, скажем, протесты, скажем, этих не дармоедов, але было святкаванне стагоддзя БНР, былі протесты супраць, ну вот я памятаю, акумулятарнага
завода, здаецца, дзе там якраз зорка Петрухіна ўзышла тады. Вот. Была ініцыятыва таго ж, скажем, праект, цікавы праект маладога тады яшчэ Ціхановскага, такі непалітычны. Вось. Было шмат всяких розных таких вот рухаў, фармальна кажучы, не палітычных. Но грамадство было живое. І 20-й год выспеў з усяго вот этого. Зараз мы такого нічога не бачым. Я кажу, можа оно дзесьці пад спудам глыбока адбываецца, што, дарэчы, хоча даведацца Бабарыка, гледзячы по его проекту. А што ж там адбываецца реально? В этом сэнсе, ведаеце, зараз вот этой спрэчкі наконт таго там санкцыі ці дыялог з Лукашэнкам, а больш актуальны дыялог з беларускім народам. Пакуль все агучваюць, многія агучваюць свое бачанне того, что думает белорусский народ. А что он думает? Его кто-то как-то вот пытается. Ну да, это складано доведаться, но как бы... Ну вот мы с вами так поступово... Нам все ставить это питание. Давайте мы доведаемся, что он думает. І як можна його думку зрозуміти, що Лукашенко у газі і санкції, это вот не вершина мары, по крайней мере, большинстве белорусов. Вот есть такая стиплая гипотеза у Бабарыки. Вот давайте аккурат таким тему Бабарыкі, яго ініцыятывы, як яна была пададзена, з якімі словамі і пасыламі. Я і хацеў з вами абмеркаваць, якія былі у вас уражанні, калі вы упершыню про гэта пачулі і увогуле как бы уявілі сабе, які это можа быць працяг. Тут ввогуле вельмі дзіўна атрымліваецца. У мінулую пятніцу у нас у эфіры с Артём Шрайбман разважаў про тое, что Сергей Тихановский і Віктор Бабарыка не знайшлі сабе месца у вось гэтых палітычных нейкіх структурах, увогуле на палітычным полі, які застаўся, які ёсць у дыаспары. Ну і как бы кожны пайшоў сваім ужо не палітычным шляхам. І ўжо буквально вечарам пятніцы Бабарыка выклаў сваё відэо, дзе расказаў про гэтую ініцыятыву Беларусь Network. І далей ён прэзентаваў коротко яе на канферэнцыі Новая Беларусь, ну і трошку мне ў каментары на полях этой конференции. Ваше уражение? Ну, ведаеце, я бы сказал так, рызыкоўны он мужик. Он был рызыкоўным и в 20-м году, зразумела, так бы мовіць, поставил на кон все, что у него было. Вот. В пэўным сэнсе он и зараз рызыкуе. Можна прыгадаць, он, дарэчы, вот у недавнім інтэрв'ю Радыё Свабода як бы казаў, што вот да мяне да 20-го году все апозіцыя рабіла неправільна, але насамрэч тыя ідэі, якія он зараз агучыў, вот его проект мае папярэднікаў. Адным з такіх папярэднікаў вот такой непалітычнай палітыкі быў рух ініцыятыва «Гавары правду». Это вот менавіта про тое. Мы не займаемся напрост политикой, мы не абмяркоўваем там демократию, санкции, вот эту вот всю лухту, а хочам даведацца, что народ-то думает. Народ, беларусы-то чаго хочуць. Вот это папярэднік. Другі папярэднік, дарэчы, вот цяперашняя як бы мейнстрим апозіцыі Тихановскай якраз як бы спрабавалі таксама гэта рабіць, і спрабаваў это конкретно Павел Лібер. Вы памятаеце этот куст проектаў «Новая Беларусь», «Свае», цяпер вот «Три слоны». Там фішка тая самая. Мы ствараем віртуальную Беларусь, мы даведваемся, што беларусы хочуць, што яны думаюць. Мы ствараем для іх пляцоўку, дзе яны там абмяркоўваюць, вырашаюць, як там канаву закопать у Ваўкавыску, и вот як бы там улады читают этот проект свои, и да, надо закопать. Ну все ж таки как-то с этой ямы кепска. Ну не взлетел проект.
Не взлетел. Вот я думаю, что Павел Либер со мной как бы погодится, что вот так, чтобы там вся Беларусь обмерковывала, а что там на свое написали, что там вот 3 слона, куда они так думают, что на их трымается. Ну, немногое трымается. И в этом сенсе я кажу, ну, компания «Говори правду», ну, так само, до влады не пришла как-то фактором каким-то таким істотным не стала. Но идеи были те самые. Вот. Хотя, з іншого боку, ведаеце, можна сказаць, што ідэя, скажем, пошуковика в інтэрнэце, яна з'явілася амаль разам з інтэрнэтам. А стрельнуў Google і всех перамог. І в этом сенсе, калі у Бабарыкі стрельне, калі Бабарыка придумае какую-то фишку, як это зрабіць сапраўды вот реально, чтобы там виртуальная Беларусь там, и вот чтобы люди в этот проект Бабарыкі як бы подключились, там сотни тысяч, миллионы, каб он интегровал, ведаеце, вот это все, и, так бы мовить, тусовки в интернете, и иммигрантов, и внутри Беларуси, это в ТикТоку обмеркование. Коли у него отрымается, ну, я сдыму капелюш. Скажу, что ну да, вот крутой Виктор Дмитриевич. Ну, а як верите, что можно двоечы повести в одну руку? Я скажу, что вот я, принамсі, 2 проекты похожих, подобных пригадал, яны не взлетели. Але ці можна вайсці двойчы в одну раку, я маю на увазе вось зрабіць такі народны ўздым. Вот у Бабарыкі менавіта больш нават чым у Ціхановскага, я уже не кажу про Цыпкалу, атрымалася падняць людзей у 2020 годзе. Найбольшая ініцыятыўная група, найбольшых колькасць прыхільнікаў і гэтак далей. І вот сёння вот у гэтую рэчку вайсці ізноўку атрымаецца, не? А он по-другому хоча ввести. Вот вы зразумееце, что як бы ідэя. Дарэчы, яшчэ один, вот я думаю, вы памятаеце, такая инициатива, это, так бы мовіць, малады Антон Матолька. Не Матолька, а часоў там уже, так сказать, пасля 20-го, а да. Калі он там інтарэсы бабулек адстаиваў, некие скверы, некие парки. Это была справа не только в том, что Антону это было цікаво. Это был выход в политику. Не політичная политика. Мы начинаем с бабулек, а потом... До речі, это же траектория, між іншим, и демократичного руху Беларуси 80-х годов минулого стагоддзя. Талака, там... за беларускую мову, супраць пабудовы метро этой станции на Немізе, экалагічныя. Так это и тады пачыналася. И в этом сенсе, ну, да, у Бабарыкі такая идея. Ну, не атрымаецца у его, как вы сказали, другі раз увайсці. Ну, значит, не вводзе, вот и все. Ну, я так разумею, что ўсё ж таки атрымліваецца, выйшаў на палітычнае поле, вяртаецца на палітычнае поле, як тут правильно сказаць, Бабарыка. Наколькі ўсё ж таки, я у яго спытаўся, кажу, спадар Віктор, ўсё ж таки вы, зразумеўшы, что ну вам не па шляху там з тымі, ці там ці з офісам, ці з кабінетам, ці там з Цыпкалам, там ці з Пазняком, ці там яшчэ з Пятрухіным, то вы сказали, так, давайте не я до вас, а вы до мяне. Прыходзьце ўсе, а я тут такую парасолькавую арганізацыю ствару. І наколькі ён здолее акумуляваць, ці ўсё ж таки яны зараз будуць штурханіну новую на гэтым вузкім палітычным полю зладзяць? Не, я думаю, ведаеце, што ён не будзе спрабаваць стварыць нейкую коаліцыю фігур. Он не будзе, мне здаецца, нават з Маріяй Колесниковой, он не будет ствараць коалицию. У него свое бачанне политики, есть я и есть моя команда. Есть моя команда, якія вырашаюць, а моя команда вырашае, скажем так, тэхнічныя, практычныя мэты реализации моих ідэяў. Вот его бачанне. Оно прикладно таким было в 2020 году, вось, оно таким застаецца. Ну, але па шчырасці, ведаеце, я звярнуў увагу, таксама для мяне важным довольно показником этой конференции было тое, что прадстаўнікі оппозиции в оппозиции, скажем так, на что вот вы в одном из недавних эфиров звярнули увагу, просто не приехали на эту конференцию.
Ковалевский, Костюгова, также Колесникова. Их запрашалі. Ну, Франак, он майстра прыгожых фармулёвак, і сказаў, ну, яны спалохаліся. Формула прыгожая, але, ведаеце, я вот калі это пачуў, я прыгадаў, як 22-м годзе Цыпкала арганізоўваў свае дэмакратычныя форумы. І запрашаў туды і Ціхановскую, і Латушку. Ні Ціхановская, ні Латушка, зразумела, туды не паехалі. Магчыма, таму, што спалохаліся. Но я думаю, што не таму. А таму, што разумелі, што это пясочніца Цыпкалы, а им не хотелось быть в его песочнице и поднимать его авторитет своим авторитетом. Так та самая мотивация, я думаю, и у Ковалевского, и у Колесникова теперь. Нам с этими людьми, вот с командой Тихановской, уже нема чего робить разом, и тому ваша песочница, гуляйтесь там, мы в ее не будем. И фактично Бабарыка, он, правда, на эту песочницу приехал, але ён это сказал. Яны сказали своим молчанием, а ён сказал просто словом, что хлопцы, девки, нам с вами нема чаго рабіць разом. Ці не атрымліваецца, што правы ў дадзеным выпадку, ён, правда, з іншай нагоды гэта сказаў Ігор Тышкевіч, про тое, што канчаткова неяк адбылася сегментызацыя дымсілаў. Ну, в пэўным сэнсе так. Я бы сказал так, что яны ўжо не сварацца, яны уже не спрачаюцца. Ну, вы идете своим шляхом, мы идем своим шляхом, ну да. И в этом сенсе тут справа не только может быть в выборе там сродкаў, а вот это вельмі ключевая гутарка была обмен, так бы мовіць, репликами паміж Бабарыкам и Латушкам, калі Бабарыка сказал, что ну мои сябры им не цікава это. На что Латушка сказал, ну у нас с вами розные сябры. И, дарэчы, потом в интервью Радио Свобода Бабарыка сказал, вот тут я с Латушком сходны. Да, у нас розные сябры. И я ориентуюся на своих, а ён на своих. И паколькі это розныя люди, то уласна у нас асабліва няма агульных тэмаў. Я буду працаваць па гэтых, ён хай працуе па сваіх, так бы мовіць, это его выбор, і мы не перашкаджаем адзін аднаму. У дадзеным выпадку тыя, хто хоча таких палітычных медыятараў, хто хоча сказаць, это ўсё адно ўсё добра, кажуць, ну вот ён ідзе, вот як вы сказали, гэты працуе на сваіх, гэты працуе на сваіх, гэты вот гэта прапановвае, а гэты такі шлях прапановвае, хтосьці санкцыі, хтосьці там можа быць паразуменне, але ж мы ідзем разам да адной мэты, а ці да адной мэты мы ідзем разам такімі рознымі шляхамі? Ну, в принципе, можно сказать, что и до одной мэта демократычная Беларусь, ці прынамсі я спадзяюся дэмакратычная Беларусь, таму што магчыма для нейкай часткі сілаў прагрэсам быў бы ну хотя бы некаторая лібералізацыя, ну хотя бы нейкае расцісканне гэтых абцугоў, хотя бы нейкае адліга, не будзем уже эту гульню словаў, но прынамсі, каб сітуацыя была не такой жорсткай, не такой заціснутай, як зараз. И в этом сенсе, дарэчы, калі вот брать найноўшую гісторыю, мы вот в сувязі со смерцю Александра Миленкевича прыгадывалі 2006-2010 год, ну вот не бывала в беларускай гісторыі, каб нейкі грамадскі пад'ём адбываўся на тле поўнага заціскання, на тле поўнага на піку рэакцыі. Так не бывала. Заўсёды было нейкае расцісканне, нейкая лібералізацыя, нейкая адліга, і вынікам адлігі быў пад'ём. А когда все заціснуто, ну нічога не адбывалася.
цяжка прывесці прыклад, калі як бы нейкі пад'ём адбываўся на піку рэакцыі. Рэакцыя павінна как-то сысці, как-то аслабнуць. Як? Перамовамі, не перамовамі, санкцыямі. Ну, санкцыям уже вот колькі гадоў. Самі прыхільнікі санкцыяў гавораць, нічога ў Беларусі не адбываецца, ніякіх там паслабленняў няма. Ну, так значит, санкции не приводят до ослабления режима, до его змягчения. Ну, нічога, перафразуючы даўнюю жартаўлівую прымаўку, можна сказаць, Коул прыйдзе, парадак навядзе. А прыйдзе? Не, в тым сэнсе, што ці прыедзе, ну, хутчэй за ўсё, да. Хутчэй за ўсё, ну, мы бачым, што і сам Коул кажа, я прыеду. Вот на 3-4 ліпеня Лукашенко павіншаваў Трампа, Трамп павіншаваў, Трамп сказаў, што чакаю сустрэчы, ну, ніхто его за язык не цягнуў, мог не казаць, просто павіншаваць. Мог бы не віншаваць, дарэчы, як скажем, Байден не віншаваў. Вот. Так што іншая справа, што ці як бы прынясе Коул весну, ці прынясе Коул адлігу, ну, вот это пытанне, конечно, вот это пытанне. Хутчэй нечым так, але, ну, калі яшчэ некалькі соцень людзей выйдуць на волю, ну, вот они будут на воле, а не ў турме. Ці привядзе это да нейкай кардынальнай змены беларускай палітыкі? Хутчэй нечым так, але, ну, вот людзі будуць на волі. Але я кажу, што тычыцца альтэрнатывы, то, ну, Трамп прыйшоў да ўлады і зноў вярнуўся ў 25-м годзе. Санкцыі да гэтага дзейнічалі, ну, 3 гады, да? Ну, нікога не вызвалялі. В конце 24-го, правда, пачалі, ну, это такое было, пристрелачнае, як бы мовіць. А асноўная маса была пасля яго, як ён прыйшоў, як бы, ну, вот тады і прынамсі гэтыя абмежаваныя, там, і можна іншыя казаць працэсы, яны пайшлі. Так, тому, что были санкции, без санкций за доброе слово Трампа и за запанки Лукашенко б наўрад ці выпускаў людей. Але з іншага боку можна сказаць, калі б не доброе слово Трампа, не перамовы, не запанки, вот, ну, может, люди и сядзелі дагэтуль там. Дзякуй вялікі, развітваемся на сёння з спадаром Юрыем. Ўсё ж таки у мяне такое прачуванне, як там было сказано ў адных у сярэдзіне недзе кнігі, фільма, песня Ільда і полымя. Зіма будзе доўгай. Ну вот, на жаль, ўсё ж таки такія прачуванні у мяне асабіста пакуль. Дзякуй вялікі, спадар Юры. Спадзяюся, ненадоўга развітваемся. Буду звяртацца як мага часцей да вас па каментар, бо заўсёды слушныя рэчы кажаце. Хоць вас у асцярожнасці і абвінавачваюць пэўныя наши гледачы. Ну а што ж, не будзеш асцярожны, скажуць, памыліўся з прагнозамі і аналізам. Дзякуй вялікі, да сустрэчы. Юрый Даркахруст быў з намі. Жыве Беларусь. Пока.